Хто стаіць за забойствам каменданта Евромайдану Парубія і што новага ў пошуку Анатоля Котова. На Белсаце навіны суботы. Я, Олег Залеўскі, вітаю шчыра. І калі вам бяспечна, прашу паставіць лайк гэтаму відэа, каб у сеціве стала больш навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Павел Латушка абвяргае абвінавачанні ў харасменце, апублікаваныя ў фэйсбуку дэлегаткі Каардынацыйнай рады Вольгі Карпушонак. Кіраўнік НАУ лічыць, што за публікацыяй стаяць беларускія спецслужбы. Цягам некалькіх гадзінаў Белсату ўдалося высветліць, што відэазварот Вольгі Карпушонак быў запісаны ў Іспаніі і што перад прыездам у Польшчу Вольга не прайшла паліграфа ва ўкраіне, пасля чаго яна была вымушана пакінуць гэтую краіну. Юлія Цельпук працягне. Пост юрысткі Вольгі Карпушонак у фэйсбуку суботнім ранкам збірае дзясяткі каментароў у абарону жаночай годнасці. У тэксце напісана, што Вольга ўцякла з народнага антыкрызіснага ўпраўлення, бо Павел Латушка даваў ёй грошы, запрашаў у рэстарацыі, а потым заляцаўся і пагражаў. У выніку я сутыкнулася з сексуальнымі дамаганнямі з боку гэтага чалавека, Паўла Латушкі, калі яго так можна назваць. Больш за тое, праз маю адмову ён пагражаў мне праблемамі ў Польшы, абяцаў расказваць пра мяне такое, што мяне альбо пасадзяць у турму, альбо выправадзяць у Беларусь, бо ягонае слова супраць майго мае вагу, і павераць менавіта яму. Падчас стрым-трансляцыі ў адказ Павел Латушка паведаміў, што гэта паклёп і хлусня, а таксама анансаваная прапагандай на канец сезону аперацыя. Не ведалі толькі якая. Кіраўнік НАУ распавёў, што не стыкуецца ў расповедзе Вольгі. Што я яе не запрашаў у каманду. Яна была валанцёркай у камандзе. Яна не атрымлівала заробак, і з ёй не быў падпісаны ніякі кантракт. Ніякага рэстарана не было. Гэта вельмі лёгка абвяргаецца, таму што са мной заўсёды знаходзіцца прылада 24/7, якая кожны 30 секунд дае інфармацыю у праваахоўчыя органы пра месца майго знаходжання. У допісе Вольгі таксама сцвярджалася, што афіцыянты ведалі спадара Паўла і ягоныя густы што да віна. Вось толькі ён ужо шмат гадоў не ўжывае алкаголю. Я на 100% упэўнены і перакананы, што гэта дзеянні спецслужбаў рэжыму Лукашэнкі. Ёй было прапанавана зрабіць паклёп у адносінах да мяне, каб атрымаць падставы, алібі, вяртання ў Беларусь. Адна з галоўных мэтаў таксама дыскрэдытаваць нашу дэлегацыю Каардынацыйнай рады у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Некалькі крыніцаў у Каардынацыйнай радзе і намеснік кіраўніка НАУ пацвердзілі, што абвінавачанні Вольгі непраўдзівыя. Паўла Латушку і яго каманду ў замежжы атакуюць пагрозамі расправою. Сам ён ужо перанёс напад, і з ініцыятывы пракуратуры Польшчы вядзецца следства ў справе забойства палітыка. Вольга Карпушонак не выходзіць сёння на сувязь. У Каардынацыйнай радзе яна была ў фракцыі «Хватит бояться». Старшыня фракцыі Тацяна Мартынова пракаментавала відэазварот, зроблены для сяброў з тымі ж абвінавачаннямі Латушкі. Мы не можем не дозвониться, не дописаться. Я пересмотрела ее видео дважды. Во-первых, она какая-то опухшая. Простите, но она вообще очень красивая девушка. Она очень херово на нем выглядит. Дальше. Колонна, которая на заднем плане. Это не Польша. Мы пересмотрели все колонны польские. Відэа зробленае ў Іспаніі насупраць вось гэтай калоны. Таму жанчына ўжо не ў Польшчы. Ад крыніца ўжо ва ўкраіне мы даведаліся, што ў краіну еўразвязу Вольга прыехала пасля сумнеўнай дзейнасці ў Кіеве. Ва ўкраіне Вольга Карпушонак спрабавала збіраць інфармацыю аб падраздзеле «Тэрор», спрабавала пасябраваць з апазіцыяй, наладзіць кантакты ў Кіеве са статутнымі асобамі з палка Каліноўскага. Яе выклікалі на паліграф у СБУ. Яна яго не прайшла, за што яе дэпартавалі. У датаваным 2021 годам посце Вольгі на старонцы беларускай калегіі адвакатаў мы вылучылі фрагмент, які кажа пра яе палітычныя погляды ўжо падчас пратэстаў. Зрабілася модна крытыкаваць дзяржаўныя органы ў цэлым. Часцяком такая крытыка носіць агульны і бяздоказны характар, што ў прафесійнай дзейнасці адваката недапушчальна. Павел Латушка ж намераны звярнуцца па гэтай справе ў пракуратуру Польшчы. Юлія Цельпук, Белсат. А тым часам жонка знікала беларускага актывіста і прадстаўніка Беларускага фонду спартовай салідарнасці Анатоля Котова, Настасья Піліпчык, падала заяву ў польскую пракуратуру і наняла адвакатаў у Турцыі для пошуку мужа. Пра гэта жанчына распавяла выданню reform.news.
Паводле Настасі Піліпчык, 21 жніўня Анатоль Котаў вылецеў з Варшавы ў Стамбул. Яна мела з ім сталую камунікацыю. Апошняе паведамленне ад мужа атрымала о 21:12 паводле польскага часу. Праз 16 хвілінаў даслала адказ, які ён прачытаў. Пасля гэтага Анатоль Котаў больш на сувязь не выходзіў. Паведамленні, на мой погляд, былі звычайныя, адпаведныя тэме і не выклікалі падазрэнняў. Трывогу Настася падняла на наступны дзень, 22 жніўня, калі тэлефон ейнага мужа быў ужо недасяжны. 23 і 24 жніўня жанчына звярнулася ў генеральнае консульства Польшы ў Стамбуле і ў паліцыю Варшавы. Улады Турцыі патлумачылі Піліпчык, што для пачатку афіцыйнага пошуку неабходны асабісты зварот сваякоў альбо праз адвакатаў праз даверанасць. З гэтай прычыны і былі нанятыя юрысты. Акрамя таго, 27 жніўня Піліпчык звярнулася ў польскую пракуратуру. Тым часам, паводле выдання Deutsche Welle, у турэцкай паліцыі сцвярджаюць, што ў дзень прыбыцця Котаў нібыта выехаў у горад Трабзон і адтуль на прыватнай яхце скіраваўся ў Сочы. Паліцыя не ўбачыла падставаў для расследавання, бо ні ў яго, ні ў асобаў, якія яго суправаджалі, не было праблемаў з дакументамі. Анатоль Котаў раней працаваў у МЗС Беларусі, беларускай амбасадзе ў Польшчы, адміністрацыі і кіраўніцтве справамі прэзідэнта, Нацыянальным алімпійскім камітэце і ў дырэкцыі еўрапейскіх гульняў 2019. У жніўні 2020 года выступіў супраць гвалту і рэпрэсіяў у дачыненні мірных пратэстоўцаў. Пазней далучыўся да каманды Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, а затым да Фонду спартовай салідарнасці. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Сёння Лукашенко споўніўся 71 год. Дзень народзінаў ён сустрэў на борце свайго Боінга 777 на шляху ў Кітай, каб паўдзельнічаць у саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы. Цікава, што цягам сваёй кар'еры Лукашенко неаднойчы мяняў дату свайго нараджэння. Адзін час ён святкаваў народзіны 30 жніўня, але быў перыяд, калі святкаваў і 31-га. Як Лукашенко пачынаў працу ў крэсле прэзідэнта нашай краіны, успамінае ягоны былы паплечнік, а цяпер дарадца Светланы Ціханаўскай справе парламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформы Анатоль Лябедзька. До листопада 96-го Лукашенко был легитимным президентом Беларуси. Ён мог камусьці падабацца, камусьці не, але ў яго было самае галоўнае, без чаго нельга быць у палітыцы – легітымнасць. Пасля па падзеяў 96-го года, калі Лукашенко правёў нелегітымны рэферэндум і фактычна разагнаў і Конституцыйны суд, і парламент, ён стаў правіцелем з вельмі сумненнай легітымнасцю ўнутры краіны. Калі праводзіць такія паралелі з сённяшнім часам, у 2020 годзе Лукашенко ўжо дыктатар, які страціў не толькі міжнародную легітымнасць, але і ўнутры краіны згубіў легітымнасць ад людзей. За сваю прэзідэнцкую кар'еру на мяжы страты ўлады і свабоды Лукашенко аказваўся не толькі ў 2020-м, былі спробы імпічменту і прававыя пастановы Канстытуцыйнага суда. Болей знойдзеце на нашай старонцы belsat.eu, публікацыі Арсена Руденка, а мы пераходзім да іншых падзеяў. Роўна 5 год таму з днём нараджэння Лукашенку гучна віншаваў Менск. Акурат на гэты дзень прыпаў марш міру і незалежнасці, падчас якога людзі прыносілі да палацу незалежнасці прэзенты імянінніку, крэатыўныя плакаты, гарбузы і нават труну. Прапановваем прыгадаць, як гэта было. Крэатыў, дызайн ды ідэі прэзідэнцкай кампаніі 2001 года сталіся здабыткам фонду музею вольнай Беларусі. Гісторык-даследнік Павел Казанецкі перадаў музею сваю калекцыю агітацыйных матэрыялаў таго часу. Пра што сведчаць гэтыя ўлёткі і як іх можна будзе пабачыць шырокай аўдыторыі, распавядзе Аліна Скрабунова.
Час выбіраць, час пераменаў. Улёткі, налепкі, плакаты, усе выбарчыя матэрыялы кампаніі 2001 года гісторык Павел Казанецкі перадаў у музей Вольнай Беларусі. Усеяны сам выдат незалежных кандыдатаў часоў прэзідэнцкай кампаніі 2001 года Уладзіміра Ганчарыка і Сямёна Домаша, а таксама розных дэмакратычных рухаў, якія заклікалі выбарнікаў галасаваць супраць Лукашэнкі. Гэта была першая кампанія ў Беларусі, якая была зроблена паводле сучасных схемаў, сучасных ідэяў, як робіцца выбарчыя кампаніі. Тады працавалі з беларускімі камандамі розныя спецыялісты з заходніх краінаў. Павел Казанецкі ў той час жыў, працаваў у Беларусі. І ён меў беспасярэднія кантакты з прадстаўнікамі беларускай апазіцыі ад імя заходніх дэмакратычных інстытутаў. І як гісторык збіраў усё, што трапляла ў ягоныя рукі. Чым больш я размаўляю з маладымі актывістамі, якія ўвайшлі ў грамадскі рух пасля 2020 года, яны не памятаюць, што штосьці было раней. І я думаю, што гэта вельмі важны момант узгадаць, што дэмакратычны рух пачаўся нашмат раней і што ён меў таксама цікавыя візуальныя, не толькі візуальна канцэптуальныя праекты. Калекцыя зробіцца часткаю фонду ў музею Вольнай Беларусі. На запыт з ёй зможа пазнаёміцца кожны ахвочы. А праз год некаторыя матэрыялы плануюць уключыць у асобную выставу. Музей заахвочвае ўладальнікаў артэфактаў, звязаных з развіццём дэмакратычнага руху ў Беларусі, таксама дзяліцца з імі сваімі калекцыямі. Пераважная большасць фонду музейнага музея Вольнай Беларусі на сённяшні дзень гэта артефакты, звязаныя з 2020 і наступныя гады. Але мы неаднойчы казалі пра тое, што нам цікава ў нашай найноўшай гісторыі усе падзеі, звязаныя з дэмакратычным рухам, з нейкімі такімі цікавымі з'явамі і падзеямі. Неўзабаве музей распачынае праект для лічбоўвання экспанатаў са свайго фонду. У электронную версію увойдзе і калекцыя улётак Казанецкага. Усе перададзеныя матэрыялы ў лістападзе з'явяцца ў онлайн-доступе на сайце Музея Вольнай Беларусі. Аліна Скрабунова, Белсат. Гучнае забойства ва ўкраіне. Сёння каля 12 гадзіны дня ў адным з раёнаў Львова быў застрэлены экс-старшыня Верховнай Рады і камендант Еўрамайдану Андрэй Парубій. Палітык таксама быў чальцом парламенцкай групы «За дэмакратычную Беларусь». Паводле журналіста «Украінскай праўды» забойца пад выглядам дастаўніка ежы стрэліў у Парубія 7 разоў. У выніку атрыманых раненняў палітык загінуў на месцы. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што на пошук выканальнікаў кінутыя ўсе неабходныя рэсурсы. Палітычная кар'ера Андрэя Парубія пайшла ўгару пасля пратэснага майдану ў 2014 годзе. З 2017-го палітык паслядоўна выказваў асцярогі аб пагрозе ўварвання расійскага войска з тэрыторыі Беларусі. А сёлета ў Верховнай Радзе ён падтрымаў заяву дэпутатаў аб непрызнанні вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне. Літва умацавала мяжу з Беларусю зубамі цмока. Гаворка ідзе пра дарогі і ўчасткі мяжы з нашай краінай, якія наўпрост не выкарыстоўваюцца пунктамі пераходу мяжы. Гэта частка запланаваных контрмабільных захадаў у межах балтыйскай абарончай лініі, заявілі ў літоўскай арміі. Як беларусам суіснаваць, вырашаць супольныя праблемы са спрадвечнымі суседзямі, якія цяпер узводзяць сцены і абмяжоўваюць праезд на сваю тэрыторыю. У тым ліку гэта ў праграме «Тут і там» мы будзем абмяркоўваць з журналістамі Польшчы, Літвы, Латвіі, Украіны і разам шукаць выйсце. А што яшчэ новага на Белсаце чакае вас з восені? Глядзім у наступным матэрыяле. Новый восеньский сезон на Белсате. 16 публіцыстычных праграмаў, у тым ліку 4 цалкам новыя. Белсат у верасні распачынае новы сезон. Сярод сюрпрызаў вяртанне Сцяпана Пуцілы з аўтарскую праграмаю. Часам яны вяртаюцца пра Беларусь. Нехта на Белсаце са здаровай доляй іроніі і гумару ўжо хутка усё распавядзем, усё пакажам, усё зафіксуем. Аўтар праграмы «Без рэцэпту» з доктарам Белавешкіным абяцае даваць гледачам сапраўды карысныя парады ды прадэманстраваць нестандартны падыход да міфаў пра здароўе. Я планую зрабіць гэта такім крышка ў стылі доктара Хаузу фарматам,
больш бадзёрым, крышашку правакацыйным. Алесь Залеўскі, Зміцер Міцкевіч ды шэраг экспертаў у праграме «Тут і там» паспрабуюць знайсці адказы на выклікі, якія сёння стаяць перад беларусамі ды нашымі суседзямі. Суседзі Беларусі адгароджваюцца ад нас сцяной, санкцыямі, нават міннымі палямі. І вось як жыць у такой сітуацыі народам, суіснаваць, як абмяркоўваць супольныя тэмы, праблемы і выклікі, гэтым мы і будзем займацца ў праграме «Тут і там». Яшчэ адна навінка – Эбергард і Кацевіч на ўсходзе. Новымі тварамі на Белсаце будуць польскія палітолагі, каментатары Адам Эбергард і Міхал Кацевіч. Яны будуць з польскага пункту гледжання аналізаваць тое, што адбываецца ў Беларусі, Украіне і Расіі. Да таго ж у эфіры застануцца праграмы, якія ўжо полюбіліся гледачам Белсату. Праўда, не ўсе з іх у звыклым выглядзе. Гэтак вусы з карыны зменяць фармат ды назву. Што тычыцца коцікаў, якія раней дапамагалі вядоўцу, то замест іх з'явяцца бабры. Поездзім па польскіх мястэчках, гарадах, гістарычных месцах і распавядзем пра повязі беларускай ды польскай гісторыі. А як яны звязаныя? Ну, вось тут гледачы даведаюцца, калі прыйдуць на прэм'еру сармацкага вуса. Увосень гледачоў Белсату чакаюць прэм'еры двух новых дакументальных фільмаў. Адзін з іх пра беларускую эміграцыю ў краінах ЕЗ, другі пра фанатаў Макса Каржа. Я думаю, што гэта будзе цікава. Мы ўбачым крыху больш, чым тое, што бачылі вось на гэтых запісах з канцэрта. Так? Это будзе аналіз фанаў вядомага музыкі беларускага паходжання. Але перадусім Белсат – гэта навіны і штодзённая аналітыка па-беларуску і без цэнзуры. Выданне аб'ектыву і студыі па-ранейшаму ў эфіры нашага тэлеканалу штодзень о 19 гадзіне менскага часу. Таму заставайцеся з намі, каб быць у курсе падзеяў. Ян Федарович, Белсат. На гэтым ставім кропку ў сённяшнім аб'ектыве. Падпісвайцеся і чытайце наш тэлеграм, калі гэта бяспечна для вас, QR-код на вашых экранах. Наперадзе Белсат онлайн, агляд нашых публікацыяў. Запрашаю спадарства разам прыгледзецца да самых цікавых артыкулаў і відэакантэнту, што падрыхтавалі нашыя калегі. Белстат, не Белсат, раскрыў, колькі зарабляюць настаўнікі ў Беларусі. Паводле афіцыйнай статыстыкі, за студзень-ліпень сярэдні налічаны заробак склаў 2526 рублёў. Гэта на чвэрць больш, чым летась. А як справы ў суседзяў, даведаліся нашыя калегі са старонкі Белсату, у прыватнасці Сцяпан Кубік. Ва ўкраіне педагогі атрымліваюць каля 1000 беларускіх рублёў. У Расіі заробкі настаўнікаў бліжэйшыя да нашых – 2600 рублёў. А вось у краінах еўразвязу заробкі значна вышэйшыя. У Польшы больш за 6000 рублёў у эквіваленце. У Літве амаль 6600. У Латвіі больш за 5400 беларускіх рублёў. Падрабязнасці шукайце ў матэрыяле «Белстат раскрыў заробак настаўнікаў у Беларусі». А колькі ў суседзяў? На belсat.eu. Беларусам у Польшчы ўсё складаней атрымаць неабходныя дакументы. Пасольства Беларусі ў Варшаве больш не прымае нашых суайчыннікаў паводле жывой чаргі. Толькі па папярэднім запісе. А час чакання складае да 10 месяцаў. Журналістка сайту Белсату Тэса Анейда даведалася, што абвестка з новымі правіламі з'явілася 25 жніўня проста на дзвярах пасольства. Выключэнне зрабілі толькі для тых, хто страціў пашпарт падчас кароткай паездкі і мусіць тэрмінова вярнуцца дадому. Для ўсіх астатніх электронная чарга і доўгія месяцы чакання. Беларусы ў соцсетках абураюцца. Камусьці прапанавалі прыём толькі на чэрвень 2026-га. Датэлефанавацца ў пасольства, як сцвярджаюць людзі, практычна нерэальна. Некаторыя шукаюць выйсце, едуць у іншыя гарады. У Белай Падляскай, напрыклад, дакументы прымаюць без запісу і афармляюць за адзін дзень. Гэта чарговая перашкода для беларусаў замежжа. Памятаем, што ўжо дзеюць забароны на падаўжэнне пашпартоў за мяжой, афармлення даверанасцяў і нават распараджэння ўласнай маёмасцю ў Беларусі. Цяпер жа дадаліся электронныя чэргі ў галоўным пасольстве. Чым гэта пагражае беларусам Польшчы і як суайчыннікі спрабуюць абыходзіць перашкоды? Чытайце на belsat.eu. Улады Беларусі ўжо некалькі месяцаў лічаць экстрэмісцкім відэа-мем «Мы беларусы». Знакаміты ролик трапіў у спіс разам з YouTube-каналам блогеркі Дануты Хлусні.
І цяпер за лайк ці рэпост гэтага відэа можна атрымаць штраф, сотні і нават канфіскацыю тэлефона. Данута Хусня, псевдонім гамяльчанкі Наталі Богданавай, якая вядзе ютуб-канал ужо каля 10 гадоў. Адным з самых ранніх відэа быў ролік «Мы беларусы», дзе ейная пляменніца чытае беларускі падручнік і не можа стрымаць слёзаў. Калегі СММ-рэдакцыі Белсату паказалі гэта экстрэмісцкае відэа. Паглядзіце і вы. Мы белорусы. Мы маленькие граждане белорусы. Перформанс трэба. Да, такі трэба было перформанс нам усім зрабіць. І гэта ўсё на сёння. Дзякуем спадарству за ўвагу і лайкі пад гэтым відэа. Да сустрэчы ў наступных эфірах.